Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, дорогие верники диецезии, кожний год о Великодную раніцу ми з великою надією чекаємо тих слов, які обвіщають нам велику радость, що Христос заправди воскрес. Христос серед нас, не глядячи на те, що ми переживаємо, радость чи смуток, Він заўсёды побач. Таму нехай замест непокою і страху, замест цемры і няўпэўненасці, якія ў апошні час агарнулі наша жыццё, прыйдзе сёння радасная вестка. Пан уваскрос, Ён з намі. Дарагія браты і сёстры, так цудоўна склалася, што ўжо праз некалькі дзён мы будзем дзякаваць Пану Богу за 30 гадоў існавання нашай дыецэзіі. За гэты час адбылося вельмі шмат. З'явіліся новыя парафіі, было адноўлена шмат святыняў, а наш мясцовы касцёл атрымаў маладых святароў. Новыя малітоўныя групы і душпастырствы вядуць актыўную дзейнасць. Усё гэта здзейснілася дзякуючы вялікаму унёску свецкіх і духоўных асобаў, за што я сёння ім вельмі удзячны. Вельмі хацеў бы, каб гэтая гадавіна была для нас усіх нагодай да падзякі Пану Богу, а таксама нагодай, каб адчуць сябе больш з'яднанымі. Будзем адзін для аднаго сведкамі уваскрэсення. Сёлетняе віншаванне, якія жадаю выказаць і якія прыносім адзін аднаму, вельмі адрозніваюцца ад віншаванняў мінулых гадоў. Эпідэмія, выкліканая каронавірусам, з'яўляецца вялікай нечаканасцю для свету і кожнага з нас. Таму сёння, як ніколі, дагэтуль, нам патрэбна ласка веры, дзякуючы якой мы знойдзем шлях да Бога і да чалавека. Нам патрэбнае умацаванне надзеі, якая падтрымае нашыя слабыя сілы, і моц любоўі, каб мы не паддаліся пачуццю страху, станавіліся больш чулымі на патрэбы іншых і, кажучы мовай святого Францішка, маглі не столькі шукаць суцешэння, колькі даваць яго, не столькі шукаць разумення, сколькі разумець, не столькі шукаць любоўі, колькі любіць. У час, калі перажываем радасць велікодных святаў, жадаю вам, каб Христос уваскрослы адорываў добрым здароўем і сіламі для прыняцця штодзённых выклікаў. Нехай Ён умацуе салідарнасць і сувязі паміж усімі членамі нашай дыецэзіяльнай сям'і. Нехай дасць цярплівасць у цяжкасцях і павялічыць надзею. Нехай Пан аддаліць ад нас хваробы і дасць ласку жыцця велікодным пасланнем, што любоў усё перамагае. На час радаснага перажывання святаў, уваскрэсення Пана і давання сведчання пра уваскрослага Хрыста запэўнівай вас у сваёй малітве і ад усяго сэрца благаслаўляю. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.